Прывітанне, сябры! Кожную нядзелю ў эфіры тэлеканала «Беларусь-3» мы сустракаемся разам, каб падвесці штотыднёвыя вынікі нацыянальнага хіт-параду. Толькі ў нас вы слухаеце беларускія народныя спевы ў сучасных аранжыроўках і падтрымліваеце сваіх фаварытаў на нашым сайце www.беларусь.бай. А потым мы, Вольга Сацюк І Кірыл Ермакоў, падлічваем вашы галасы і расстаўляем усіх удзельнікаў хіт-параду па сваіх месцах. І зараз надышоў час пачаць наш музычны марафон. Колькі тыдняў у хіт-парадзе Дар'я спрабавала зачараваць гледачоў, каб тыя больш актыўна галасавалі за яе песню. На жаль, дзіва так і не адбылося. Ад нядзелі да нядзелі колькасць галасоў змяншалася і сёння сышла на нет. Зараз слухаем у апошні раз і развітваемся. А што, маменька, рабіць? Кіну міленькі любіць. Ідзі, доня, да гаю, шукай зеллю разную. Я да гаю не дайшла, а ўжо зелейка знайшла. Выкапала караня з-пад белага камяня. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, я цябе зачарую. Ай-яй-яй-яй-яй, я цябе зачарую. Лёс Валерыі Зверавай у нашым хіт-парадзе таксама не надта паспяховы. Ужо колькі тыдняў яе русалачка плавае недзе між апошніх радкоў. Каб песня і спявачка не патанулі канчаткова, вам трэба прагаласаваць у падтрымку на нашым сайце www.беларусь.бай. А вось і галоўная недарэчнасць хіт-параду. Здаецца мне, хлопцы з гурта «Дразды» ўсё ж накіраваліся дадому. Па меншай меры чамадан ужо сабралі і зараз сядзяць на 13-й прыступцы, чакаюць, куды пасунуцца далей. Сябры, лёс гурта ў вашых руках.
Не надта пашанцавала сёння і Крысціне Святлічнай. Яе вясновая балада страціла ажно 3 прыступкі за тыдзень і зараз месціцца на 12-м радку. Пэўна, надвор'е не надта спрыяе рамантычнаму настрою. Сябры, і Крысціна, і мы чакаем вашых галасоў падтрымку. Вишньовий сад так гарно цвів, там соловейка щебетав, додому я просилася, а ён мяне не отпускав. Додому я просилася, а ён мяне не отпускав. Казала я, милый твоя, зерни зара уже узышла, прочнется мамонька моя, будет пытать и где была, прочнется мамонька моя, будет пытать и где была. Не об тым рэч, где ты гуляла целую ночь, чаму расплетена коса, а на вачах блішчыць сляза, чаму расплетена коса, а на вачах блішчыць сляза. Коса расплетена тому, яе подруга распляла, а на вачах блішчыць сляза, бо з милым я прощалася, а на вачах блішчыць сляза, бо з милым я прощалася. Вишневый сад так гарно цвів, там соловейка щебетав, додому я ішла одна, а ён другую провожав. Вишневый сад так гарно цвів, там соловейка щебетав, додому я ішла одна, а ён другую провожав. Оу, є. Оу, є. Кожны тыдзень у нашым хіт-парадзе ёсць штосьці нязменнае. Вось, напрыклад, сёння нязменнай засталася 11-я прыступка гурта «Харлі». Вы быццам бы самі прасілі дадаць музыкантаў у хіт-парад. А ў нас як? Хто прасіў, той і галасуе. Нагадаю, наш сайт www.trybelaruсь.by.
лёгкай сукенцы стаяла, як кветка прыгожай была, і хвалямі жыта шугала, ля лесу на ўскрайку сяла. І хвалямі жыта шугала, ля лесу на ўскрайку сяла. Ты ў вочы ласкава глядзела, кругамі ішла галава, і ціха малінаўка пела, і мятаю пахла трава. І ціха малінаўка пела, і мятаю пахла трава. Учора, як нейкі малінавы сон, з'явіўся і зброіўся скора, і ўжо не паўторыцца ён. З'явіўся і зброіўся скора, і ўжо не паўторыцца ён. А голас твой чысты і звонкі, як ванная песня заціть. У жыце рамонкі, ды толькі яны для другіх. Квітнеюць у жыце рамонкі, ды толькі яны для другіх. Дядя Ваня ў нашым хіт-парадзе нарэшце зрушыўся са свайго наседжанага месца ажно на 2 прыступкі ўверх. Але ж і 10-е месца для музыканта яго ўзроўню гэта неяк несур'ёзна. І дзе ж тыя фанаты-металісты, якія павінны ўзнесці дзядзюленьку ўверх хіт-параду? Счастье долю разбирали.
твой век, як махав цвет, что день зацвел, ночи занял, что день зацвел, что день зацвел, ночи занял, как марненько твой век Фіналістка конкурсу «Новые голосы» Наталья Камісарова толькі пачынае сваю музычную кар'еру. Але ж яе першы крок у гэтым напрамку пакуль што больш паспяховы, чым у некаторых аўтарытэтных выканаўцаў. Сёння у Наталі 9-е месца ў хіт-парадзе, і зараз будзем не толькі слухаць. Зелене листя, білі каштани, зелене листя, білі каштани, зелене листя, білі каштани. О, як же сумно, як вечір стане, зелене листя, білі каштани. О, як же сумно, як вечір стане, о, як же ж сумно, о, як же ж нудно, о, як же ж сумно, о, як же ж нудно, о, як же ж сумно, о, як же ж нудно. Любила хлопця, забудь і трудно, о, як же ж сумно, о, як же ж нудно. Любила хлопця, забудь і трудно. Любила хлопця півтора року, любила хлопця півтора року, любила хлопця півтора року, поки не знали вороги збоку. Любила хлопця півтора року, поки не знали вороги збоку. А як узнали, розшобітали, а як узнали, розшобітали, а як узнали, розшобітали. Дай Бог вони, щоб щастя не мали, а як узнали, розшобітали. Дай Бог вони, щоб щастя не мали. Добрі сусіди, пійте, гуляйте, добрі сусіди, пійте, гуляйте, добрі сусіди, пійте, гуляйте. Хто ходив в пари, не розлучайте, добрі сусіди, пійте, гуляйте. Хто ходив в пари, не розлучайте. Далей у хіт-парадзе вітаем Александра Патліса. На мінулым тыдні ён толькі далучыўся да музычнай барацьбы і, што прыемна, пачаў свой шлях да вяршыні не з апошняга, а адразу з 8-га радка. Народныя спевы для Александра жанр не надта звыклы, але ж з аўтарытэтам спевака спрачацца проста немагчыма.
вокны поглядае, паўлюк на ганулю скоса пазірае. Ох, доля моя, сіні вочы твае, як цябе не бачу, баліць сэрца мае. Ох, доля моя, сіні вочы твае, як цябе не бачу, баліць сэрца мае. Як тая цяцера, што лятаць не хоча, гэтак маё сэрца за табой лякоча. Як тыя калёсы, што летаць без мазі, я да цябе прыліп, як свіння да гразі. Як тыя калёсы, што летаць без мазі, я да цябе прыліп, як свіння да гразі. Ой, доля моя, ой, доля моя, ой, мила моя, ой, мила моя. Ой, высок жа высок, як лапаць на печы, а ты мне ўсё кажаш, што я недарэчы. Куплю табе цэбар, пастаўлю ля хаты, хай табе напомніць, што я не жанаты. Куплю табе цэбар, пастаўлю ля хаты, хай табе напомніць, што я не жанаты. Ой, доля моя, ой, доля моя, ой, мила моя, ой, мила моя. Ох, доля моя, сіні вочы твае, як цябе не бачу, баліць сэрца мае. Ох, доля моя, сіні вочы твае, як цябе не бачу, баліць сэрца мае. Ох, доля моя, сіні вочы твае, як цябе не бачу, баліць сэрца мае. А зараз у нацыянальным хіт-парадзе заб'ецца сэрца прыхільнікаў Ольгі Змуршчык. Не скажу, што яе становішча значна палепшылася. Оля прытрымліваецца уласнага правіла: 1 тыдзень, 1 прыступка. А вось у якім напрамку гэта вырашаюць гледачы. Сёння ў Ольгі 7-я пазіцыя. Дзеўка ў сенях стаяла, на казака маргала. Ты, казача, хадзі, мяне верна любі, сэрца мае. Як да цябе хадзіці, цябе верна любіці. У цябе бацька ліхі, ты нядобры такі, сэрца мае. Бацька дома не мае, на вяселле гуляе. А ты, сэрца, хадзі, мяне верна любі, сэрца мае. Як да цябе хадзіці, цябе верна любіці. У цябе сабакі ліхія, ты нядобрыя такія, сэрца мае. А я собакам загаджу, кусок хлеба положу. А ты, сэрца, хадзі, мяне верна любі, сэрца мае. Як да цябе хадзіці, цябе верна любіці. У цябе кошкі ліхія, да недобрыя такія, сэрца мае, сэрца мае. А я кошкам загаджу, кусок сала положу. А ты, сэрца, хадзі, мяне верна любі,
На нязменным 6-м радку хіт-параду сёння зноў спяваюць скрыпкі і гурт Янкі. Я, канешне, магу паўтарыць усе кампліменты пра небанальнае гучанне іх песні, але ж вырашаць вам. Калі падабаецца тое, што чуеце, падкажу, куды вам пайсці. На наш сайт www.3belarus.by. Ой, там каля рэчкі, ой, там каля броду. Кліче козак дзеўку к сабе у камару. Кліче козак дзеўку к сабе у камару. Казаче, не пойду к морю, бо я и молодая, боюсь наговору. Бо я и молодая, боюсь наговору. Не бойся, дзяўчына, не бойся нічога. Казак маладенькі не зробіць нічога. Казак маладенькі не зробіць нічога. Мужная дзяўчына, як рыбіна ўецца. Казак маладенькі стаіць ды смяецца. Казак маладенькі стаіць ды смяецца. Там табе, дзяўчына, 3 рублі намыла. 3 рублі намыла. Адзін з іх на піва. 3 рублі намыла. Адзін з іх на піва. Щоб маті не знала, з ким ночевала. Щоб маті не знала, з ким ночевала. Здаецца мне, некаторыя ўдзельнікі хіт-параду папросту выбіраюць для сябе найбольш камфортную прыступку і сядзяць на ёй, склаўшы ручкі. Вось, напрыклад, юзары ўжо які тыдзень на 5-м месцы. Ну што тут сядзець, калі да лідараў засталося ўсяго нічога? Скрипка би не грала, якби не той смичок. Чоловік би жінку не бив, якби не язичок. Чоловік би жінку
Толькі аднаго кроку не хапіла Алені Грышанавай, каб з трыумфам вярнуцца ў тройку лідараў. Галоўны танцевальны хіт нашага хіт-параду сёння месціцца на 4-м радку. Не ведаю, як Яна Старцева, а мы з Оляй Сацюк трохі насцярожыліся, бо канкурэнты не дрэмлюць. Прыступка за прыступкай. І вось яна, тройка лідараў. Кірыл вам ужо намякаў, сярод лепшых сёння тыя ж, хто і раней. А вось парадак змяніўся амаль кардынальна. Бронза хіт-параду сёння у Яны Старцевай. Мы казалі вам, што яна недасягальная? Прабачце, мы памыляліся. Гляну на другое, моє серце ноє. За кого я сохну, за кого я гляну, за кого я сохну, за кого
Сябры, на гэтым тыдні мы адзначылі чароўнае свята, міжнародны жаночы дзень. А падарунак чамусьці атрымала не толькі Оля, але і я. Не, я не пра тое, каб яго каму-небудзь перадарыць, бо гэта ж срэбраны медаль хіт-параду. Нечакана, але вельмі прыемна. Сябры, дзякуй вам за галасы. Свети, сонейка, кап нам было тепленько. Ой да, эй, ой да, эй. Под хатою сидячи, лусту хлеба держачи. Ой да, эй, ой да, эй. Каля наших хлябов, робит солнце поворот. Ой, люли да люли, ой, люли да люли. Каля наших хлябов, робит солнце поворот. Ой, люли да люли, ой, люли да люли. Яєчки качаючи, пісеньки співаючи. Ой да, люлі, ой да, люлі. Мостім кладочку, кличем всіх у хаточку. Ой да, люлі, ой да, люлі. Каля наших хлябов, робить сонце поворот. Ой, люлі да люлі, ой, люлі да люлі. Каля наших хлябов, робить сонце поворот. Ой, люлі да люлі, ой, люлі да люлі. Песеньки співаючи, свята зустракаючи. Ой да, люлі, ой да, люлі. Святі, сонейка, кап нам было тепленько. Ой да, люлі, ой да, люлі. Каля наших хлябов, робить сонце поворот. Ой, люлі да люлі, ой, люлі да люлі. Каля наших хлябов, робить сонце поворот. Ой, люлі да люлі, ой, люлі да люлі. Дзяўчаты шмат чаго чакаюць у падарунак на 8 сакавіка. Але ж тое, што зрабілі для мяне вы, гэта лепей усіх падарункаў разам узятых. Ды і для кожнага артыста няма нічога больш прыемнага, чым падтрымка слухачоў. Сябры, дзякуй вам за першае месца хіт-параду. І давайце танчыць разам з намі. Ой, Павла горлица лебяду, ой, Павла горлица лебяду, посылала горлика по воду, посылала горлика по воду.
Такім быў музычны тыдзень на тэлеканале Беларусь-3. Дзякуй вам яшчэ раз. Нам з Кірылам не вельмі хочацца абнуляць вашы галасы, але ж такое ў нас правіла. Сябры, з гэтага моманту вы зноў ідзеце на наш сайт 3belarus.by, выбіраеце сваіх фаварытаў і падтрымліваеце родную музыку. А нам сёння засталося толькі прадставіць вам дэбютанта музычнай барацьбы. Гэта ён-то дэбютант. Я ўжо адчуваю, як здрыгануліся ўсе астатнія ўдзельнікі і рыхтуюцца пасунуцца хоць куды-небудзь. Сябры, вы чакалі, пісалі, тэлефанавалі, прасілі, патрабавалі. І вось ён вяртаецца. Прымайце, у нацыянальным хіт-парадзе вясновы хіт ад Сергея Славянскага. Нешта мне падказвае, што лёс гэтай песні ўжо вырашаны. І пакуль вы сустракаеце свайго фаварыта, мы развітваемся. Добрага вам настрою! І прыгожых песень! Бывайце! Разам сады цвітуць, не ўсе разам асыпаюцца, не ўсе дзеўкі замуж ідуць. Ой, што любяць ды кахаюцца, не ўсе дзеўкі замуж ідуць. Ой, што любяць ды кахаюцца. Як стаялі над крыніцаю, гаварылі мы сявіцаю. Не едзь, мілы, у далёкі край, бо застанеш маладзіцаю. Едь, милый, у далёкий край, бо застанешь молодицею. Я любил цябе дзявіцаю, любіць буду маладзіцаю. Жыццё, усё чакаць будзеш, як не станеш ты ўдавіцаю. Жыццё, усё чакаць будзеш, як не станеш ты ўдавіцаю. Ой, палова ўсіх садоў цвіце, ой, палова асыпаецца, палова з тых замуж ідзе, а палова разлучается.